Кодекс канонічнага права з ксяндзом Дмітрием Пухальскім. Пахвалёны Езус Христос. Добрый дзень, паважаныя радыёслухачы. Сёння пятніца, як звычайна, 16 гадзіне мы распачынаем нашу перадачу «Кодекс канонічнага права». Нагадаю, што ўжо некалькі перадач мы займаемся разважаннямі правоў і абавязкаў духоўных асобаў. Асобы, якія, як мы ўжо казалі, становяцца духоўнымі ў той момант, калі прымаюць сакрамент пасвячэння ўжо ў ступені дыякана. І сёння, спадзяюся, наша разважанне на гэту тэму мы ўжо закончым. Мінулай перадачы, нагадаю, мы закончылі наše разважанне на тым, калі казалі аб матэрыяльным узнагароджванні асобаў духоўных, казалі аб тым, што асобы, якія прысвячаюць сябе касцёльнай службе, заслугоўваюць на такое ўзнагароджванне, якое падпавядала іх становішчу, а таксама давала б ім магчымасць заспакайваць свае ўласныя патрэбы жыццёвыя, а таксама справядліва аплачваць працу тым асобам, якія ім дапамагаюць у жыцці, у вядзенні гаспадаркі і гэтак далей. Таксама казалі аб тым, што касцёл мае абавязак, а духоўныя з свайго боку маюць права таксама мець нейкія сацыяльныя гарантыі, атрымаць нейкі, то, што ще называецца сацыяльны пакет. Вось, яны павінны мець магчымасць карыстацца сацыяльным забеспячэннем, якое дазволіла б ім належным чынам паклапаціцца аб сабе ў выпадку хваробы, непрацаздольнасці альбо старасці. Такія сітуацыі, конечно, на жаль, здараюцца, што святар, як чалавек, пачынае старэць, можа пачынаюцца нейкія хваробы, і тут вельмі важна, каб ён меў магчымасць мець тыя сацыяльныя гаранты, як і кожны грамадзянін нашай краіне. І таксама казалі аб жанатых дыяканах. Тут ёсць пэўнае раздзяленне, тыя дыяканы, якія поўнасцю прысвяцілі сябе служэнню касцёла, якія выконваюць нейкую паслугу ў касцёльных інстытуцыях, або пры парафіях, або пры курыях, альбо ў нейкіх іншых касцёльных установах. Натуральна, што яны патрэбны атрымліваць зарплату, павінны атрымліваць узнагароджванне, каб таксама мець магчымасць пракарміць сябе, сваю сям'ю, сваіх блізкіх. Вось, але таксама мы казалі аб тым, што ёсць дыяканы, якія займаюцца на штодзень сваёй прафесійнай працай не звязанай з касцёльнай дзейнасцю, напрыклад, лекары, інжынеры, будаўнікі, артысты, журналісты і гэтак далей. Вось, яны, як дыяканы, служаць, напрыклад, у нядзельку, на святой мшы, можа, часамі нейкае пахаванне правядуць, часамі нейкае іншае заданне выканаюць. Вось у гэтай сітуацыі, канешне, яны асноўны свае зарплату атрымоўваюць на месцы сваёй асноўнай працы, там, дзе яны выконваюць свае абавязкі. Ось, але з другого боку наступны канон гаворыць аб рэчы, можа быць, трошкі адваротнай да канона 281, а менавіта гаворыць аб тым, што разам з тым духоўным належыць весці простае жыццё і устрымлівацца ад усяго таго, што не прыносіць карысці. То есть мы бачым з аднаго боку права касцёла як бы забяспечвае, павінна забяспечыць духоўным адпаведнае ўзнагароджванне за сваю працу, а з другога боку, канешне, пытанне, якое это ўзнагароджванне, што значыць годнае чалавечага ўтрымання. Вось, з другога боку, бачым, кодэкс гаворыць аб тым, што святары, духоўныя асобы павінны весці жыццё простае, устрымлівацца ад усяго таго, што не прыносіць карысці. Больш таго, другі параграф гэтага канону гаворыць аб тым, што сродкі, якія застаюцца духоўным з выканання касцёльнай пасады, пасля забеспячэння сабе годнага ўтрымання і выканання ўсіх абавязкаў, звязаных з іх статусам, захвочваецца прызначыць для дабра касцёла і на справы хрысціянскай міласэрнасці. І тут сапраўды справа выглядае так, што вельмі многія святары сапраўды прызначаюць пэўную частку сваіх даходаў на справы міласэрнасці, на будаўніцтва новых касцёлаў, на нейкія іншыя справы, толькі ясна, што аб гэтым нідзе не гаворыцца. Паверце, што працуючы ў куры, многія справы я ведаю, многія справы бачу, і сапраўды гэтае паняцце у святароў, у духоўных асобаў, часта адказнасці за ўвесь касцёл, ён таксама прысутнічае. Вось, і
Таму трэба дзякаваць Богу за такіх святароў, за тых, хто таксама сваімі даходамі умее дзяліцца з іншымі, умее іх прысвяціць для справу, якія патрэбныя касцёлу. Далей, наступная справа, якая гаворыць аб асобах духоўных, датычыць так званага абавязку рэзідэнцыі. Што гэта такое? Мы ўжо некалі казалі, што пробашч парафіі, вікары парафіі, дэцызіяльны біскуп маюць абавязак рэзідэнцыі, то есть іншымі словамі, маюць абавязак пражываць у тым месцы, дзе яны несуць сваё служэнне. Калі пробашч, то ён павінен пражываць на тэрыторыі парафіі, біскуп павінен пражываць на тэрыторыі дыяцэзіі. Больш таго, права дае ім магчымасць на працягу года 30 дзён, то есть месяц, альбо цягам часу, альбо па кавалках адсутнічаць, па нейкіх сваіх справах. Конечно, сюды не ўлічваецца час рэкалекцыі, не ўлічваецца час нейкіх такіх службовых неабходных выездаў. Гэта для біскупа патрэбна, напрыклад, удзел у сінодах, удзел у нейкіх працах канферэнцыі біскупаў, напрыклад, удзел у працах, можа, ватыканскіх кангрэгацый і гэтак далей. То есть час той, што мы называем час адпачынку, час для сябе, гэты час становіць 30 дзён. Але мы ведаем, што ў касцёле, конечно, не ўсе з'яўляюцца пробашчамі, не ўсе з'яўляюцца вікарыямі. Не кожная пасада, якую займае святар, яна звязана з абавязкам рэзідэнцыі. Так, напрыклад, выкладчыкі семінарыі, так, напрыклад, працаўнікі курыі, канцлер, суддзі, так, напрыклад, нейкія іншыя святары, якія працуюць у розных інстытуцый, яны, так, строга кажучы, абавязку рэзідэнцыі на нейкай, калі яны адначасова не з'яўляюцца пробашчамі ці вікарыямі, яны не маюць. Але 283 канон гаворыць такую рэч, што духоўныя асобы нават тады, калі не маюць пасады, якая патрабуе сталага пражывання ў пэўным месцы, то есть тое, што мы казалі, нават калі яны не з'яўляюцца пробашчамі, вікарыямі, усё ж такі не павінны на доўгі тэрмін, працягласць якога вызначаецца мясцовым правам, пакідаць сваю дыяцэзію без дазволу хаця б меркаванага уласнага ардынарыя. Бачым, што тут гэтае прадпісанне такое даволі лагоднае, то есть не то, што гаворыць забаронена такім духоўным асобам выязджаць і гэтак далей. Толькі, права гаворыць, не павінны на доўгі тэрмін. Пытанне, што такое доўгі тэрмін. Таксама, але сам канон тлумачыць, што працягласць гэтага тэрміна вызначаецца мясцовым правам. То есть не павінны надоўга пакідаць сваю дыяцэзію без дазволу, па меншай меры, меркаванага свайго ардынарыя. Зразумела, што калі святар выязджае ў адпачынак больш, чым на 3 дні, у нас ёсць такое права паведаміць дзекана таго дэканата, дзе працуе. Калі больш, чым на 7 дзён, абавязкова трэба казаць, дзе едзеш, куды едзеш, якія справы. Проста нейкі час мяне не будзе ў дыяцэзіі, мяне не будзе на парафіі, гэтак далей. Сітуацыя нармальная, сітуацыя зразумелая, кожны можа мець свае справы. І, канешне, у гэтыя дні, калі святар адсутнічае на месцы сваёй працы, на месцы свайго служэння, натуральна, што ён сам дбае пра выкананне сабой святарскіх абавязкаў, пра цэлебрацыю святой імшы, пра цэлебрацыю літургіі гадзінаў і таксама іншыя рэчы, якія ён павінен выканаць. Усё ж такі памятаем, што святары людзі дарослыя і адказнасць таксама, пачуццё адказнасці ў іх ёсць. Наступная справа датычыць пытання, якія ўжо некалі задавалася нашымі радыёслухачамі, а менавіта абавязак духоўных асобаў ужываць святарскі строй, святарскае адзенне. Яшчэ раз паўтару, што наконт гэтага прадпісання гаворыць паўсюднае права. Духоўныя павінны насіць належнае касцёльнае адзенне згодна з нормамі, выдадзенымі канферэнцыяй біскупаў, а таксама законнымі мясцовымі звычаямі. То есть права гаворыць, што духоўныя павінны насіць духоўны строй, павінны насіць духоўнае адзенне. Зноў-такі, як бачым, права не агаворвае, дзе і калі павінны насіць гэты духоўны строй. Напэўна, такая агульная практыка касцёла і прадпісанні мясцовага права часцей за ўсё забавязваюць святароў быць у духоўным строі. Это у
касцёле, пры катэхізацыі, пры канцылярыйных справах. Па сутнасці, тыя справы, якія я вырашаю як святар для сваёй парафіі, там трэба касцёльнае адзенне ўжываць. Звычайна сутанна, то, што з'яўляецца звычайным касцёльным адзеннем для дыцэзіяльных святароў у нашых дыцэзіях, у нашых мясцінах, гэта для святара сутанна, для законнікаў, конечно, свой хабіт. Вось, можа быць, таксама святары могуць апранаць касцюм з кашуляй пад каларадку. Таксама можа быць крыжык на піджаку, нейкія іншыя адзнакі таго, што мы з'яўляемся святарамі. Вось, напэўна, ёсць розныя сітуацыі, калі да гэтага прадпісання трэба падыходзіць з розумам. Сапраўды, калі чалавек займаецца нейкай цяжкай фізічнай працай, хутчэй за ўсё апранае зручнае адзенне. Калі ідзе, можа, ў нейкі паход альбо займаецца спортам, таксама адзенне нейкае зручнае павінна апранаць. Але з другога боку, калі святар знаходзіцца ў святыні, таксама трэба было бачна, што гэта святар. Бо часамі, на жаль, здараюцца сітуацыі, заходзіш у святыню, сядзіць нейкі мужчына, і ты павінен дагадацца, ці гэта пробаш, ці гэта закрыстыянін, ці гэта арганіст, ці гэта дворнік, які прыбірае ў касцёле. Часамі это невядома. Вось таму, канешне, касцёл забавязвае святароў ужываць духоўны строй, асоба ў духоўных наогул ужываць духоўны строй. Вось. Але, скажем так, пакаральнага права за неўжыванне няма, хіба што біскуп у нейкіх асобных, вельмі цяжкіх выпадках можа нешта прыдумаць. Вось, але тым не менш святары духоўны строй ужываюць. Далей, 285 канон, першы параграф гаворыць вельмі агульна аб тым, што згодна з прадпісаннямі зноў-такі мясцовага права духоўныя асобы павінны станоўча ўстрымлівацца ад таго, што не падабае іх стану. То есть, конечно, тут могуць быць розныя сітуацыі, зноў-такі звязаны часцей за ўсё з мясцовымі нейкімі звычаямі. Поэтому паўтаруся, што гэты канон гаворыць даволі шырокімі паняццямі, бо тое, што можа быць у адной краіне, у адной культуры быць нармальным для духоўнай асобы, можа быць зусім непрымальна для духоўнай асобы ў іншай культуры. Можа, у нас трошкі яшчэ да сённяшняга дня дзіўна выглядае, калі, напрыклад, святар ці ў сутане, ці ў каларадцы знаходзіцца, не ведаю, у бары ў нейкім, нават проста спажывае абед ці вячэру. Вось. У іншых краінах, у той самай Італіі, гэта рэч абсалютна нармальная. Будучы ў Рыме, заходзячы ў любы рэстаран паесці, амаль заўсёды спаткаеш там духоўных асобаў, ці святароў, ці біскупаў, якія спажываюць абед, запіваюць віном, нічога там такога няма. Вось, але пэўныя мясцовыя звычаі ёсць, вось іх трэба шанаваць. Поэтому гэтае прадпісанне права ёсць, устрымлівацца ад усяго таго, што не падабае стану асобы духоўнай. Вось таксама павінны пазбягаць усяго таго, што само па сабе і не з'яўляецца непрыстойным, аднак з'яўляецца неўласным іх стану. Так, можа, само па сабе, так трохі жартам скажу, напрыклад, паход у начны клуб нічого дрэнным можа і не з'яўляецца, але святару не выпадае там паказвацца. Але трэці параграф гэтага канону гаворыць аб тым, што духоўным забараняецца займаць публічныя пасады, якія прадугледжваюць удзел у выкананні свецкай улады. Гісторыя ведае выпадкі, калі ў некаторых выключных сітуацыях святары станавіліся нават прэзідэнтамі нейкіх краін, напрыклад, у Славакіі такая сітуацыя была перад Другой сусветнай вайной, але это заўсёды выключэнне. Святар павінен памятаць аб сваёй функцыі, аб сваім пасланні: ідзіце, абвяшчайце Евангеліе ўсім народам. То есть святар павінен заўсёды прымаць кожнага чалавека, павінен служыць чалавеку і служыць перадусім цэлебрацыі святых сакраментаў. Вось, усё, што датычыць выканання улады, то у касцёле мы ведаем, ёсць улада кіравання, але яна распаўсюджваецца толькі на касцёл, і мае тыя, хто здольнымі да выканання такой улады, з'яўляецца тыя, хто прымае сакрамент пасвячэння. Вось, але, што датычыць свецкай улады,
Тут святарам эту ўладу выконваць забараняецца, сапраўды удзельнічаць у любым, прымаць любыя функцыі, якія звязаны з выкананнем нейкай публічнай улады. Напрыклад, быць старшынёй палітычнай партыі, балатавацца ў дэпутаты, працаваць у нейкіх мэрыях, у органах выканаўчай улады, скажем так, і гэтак далей, гэтак далей. Любое выкананне свецкай улады духоўным асобам забаронена, і гэта права у новым кодексе ёсць, і яно забавязвае. Далей, без дазвола свайго ардынарыя духоўныя асобы не павінны ўваходзіць у кіраванне маёмасцю, якая належыць свецкім, або ў выкананні свецкіх пасадаў, выкананне якіх прадугледжвае абавязак складаць фінансавыя рахункі. Забараняецца даваць заруку, нават уласнай маёмасцю без кансультацыі з уласным ардынарыем. Ён таксама павінен устрымлівацца ад падпісання векселяў, праз якія прымаецца абавязак выплаты грошай без вызначанай прычыны. Наогул, як мы бачым, тут даволі асцярожна касцёл падыходзіць да такіх розных спраў, звязаных з фінансавымі абавязацельствамі, якія фізічная асоба можа на сябе зацягнуць. Гэта далгі, крэдыты, нейкія выплаты па векселям, гэтак далей, гэтак далей. Звычайна духоўныя асобы, калі гаворка ідзе, канешне, аб нейкіх паважных справах, павінны кансультавацца са сваім ардынарыем, але ў жыцці сітуацыі бываюць даволі розныя, аб гэтым трэба сказаць. Таксама наступны канон гаворыць аб тым, што духоўным забараняецца асабіста або праз іншых асобаў, або для сваёй карысці, або для карысці іншых здзейсняць транзакцыі або займацца камерцыяй. Таксама пытанне. Тут можа ўзнікнуць пытанне, канешне, як жа ж тыя парафіяльныя кіёскі, якія заўсёды ёсць. У гэтых парафіяльных кіёсках ёсць нейкія рэчы, якія людзі купляюць, вось ахвяраванне, увага заўсёды павінны ісці ў парафіяльную касу. Это не можа быць уласным нейкім, перапрашаю слово, бізнесам пробашча або нечым іншым. Вось, але зноў-такі бываюць вельмі па-рознаму, але тым не менш. Ты ж самой камерцыяй духоўная асоба займацца не можа. Зноў-такі асноўная задача духоўнай асобы гэта несці Евангелие, за выключэннем пэўных, можа, дробных спраў, якія дазваляе права, таксама права свецкае. Тут трэба вельмі уважным быць, таксама глядзець статуты парафіі, статуты дыяцэзіі, што нам дазволена па заканадаўству свецкаму, але таксама заўсёды такія справы павінны быць пракансультаваны з уласным ардынарыем. І далей, асноўнае, духоўным асобам заўсёды належыць у вышэйшай ступені дбаць аб тым, каб паміж людзьмі захоўвалася супакой і згода, заснаваная на справядлівасці. То есть абавязак асобы духоўнай несці Хрыста ў свет, абвяшчаць Евангелие, цэлебраваць святыя сакраманты і ў пэўным сэнсе быць вышэй панад розныя разлады, панад тое, што людзей дзеліць. Вось, як мы ведаем, сёння дзеліць людзей могуць справы вельмі і вельмі розныя. Вось, таксама духоўныя асобы не павінны адыгрываць актыўную ролю ў палітычных партыях, у кіраванні прафесійнымі саюзамі. Вось, хіба што, на думку кампетэнтнай касцёльнай улады, гэтага патрабуе неабходнасць абароны правоў касцёла або развіццё агульнага дабра. Зноў-такі паўтаруся, што часамі вельмі рэдка здараецца сітуацыя, што святар дзейнічае ў нейкай палітычнай партыі, але практыка показала, што звычайна добром это не заканчивается. Былі ў 20 стагоддзі розныя сітуацыі. Был нават такі рух святароў, святароў працуючых, якія у прафсаюзах прымалі актыўны ўдзел, таксама святары, якія падтрымлівалі тэалогію вызвалення. Это найбольш было распаўсюджана ў Лацінскай Амерыцы, гэтак далей. Хто цікавіцца, заўсёды можна пачытаць аб гэтых справах. Вось, але ўсё ж такі такія эксперыменты, яшчэ раз паўтаруся, часцей за ўсё добром не закончыліся, бо ўсё ж такі зноў чарговы раз паўтару, што асноўная функцыя духоўных асоб, перадусім святароў, это цэлебрацыя святых сакраментаў, это нясенне Евангелія ў свет, нясенне Божага слова ў свет. Канешне, гэтыя правы, якія мы толькі што вылічылі, яны у праве адносяцца да ўсіх асобаў духоўных.
Асобным духоўным з'яўляецца, як мы ведаем, не толькі святары, біскупы, але таксама дыяканы, але таксама сярод дыяканаў ёсць дыяканы сталыя або дыяканы пастаянныя. Вось і наступны канон гаворыць аб тым, што яны пастаянныя дыяканы з усіх гэтых абавязкаў маюць пэўнае выключэнне. Яны, напрыклад, не абавязаны выконваць прадпісанні канона 284, які гаворыць аб абавязку нашэння духоўнага строю. То есть, калі чалавек з'яўляецца сталым дыяканам, неважна, ці сталы дыякан жанаты, ці сталы дыякан, які жыве ў цэлібаце, які быў высвечаны для таго, каб быць сталым дыяканам у цэлібаце, абавязку нашэння духоўнага строю яны не маюць. Які строй такія дыяканы носяць, павінна акрэсліваць канферэнцыя біскупаў. Таксама натуральна, што духоўным іх сталых дыяканаў не абавязавае абавязак, так атрымоўваецца трошкі масла маслянае, не распаўсюджваецца іх забарона займаць публічныя пасады, якія прадугледжваюць удзел у выкананні свецкай улады. То есть палітык альбо чалавек, які выконвае свецкую ўладу, можа быць у касцёле сталым дыяканам. Святарам забаронена, але на дыяканаў гэта забарона, сталых дыяканаў забарона распаўсюджваецца. Калі чалавек з'яўляецца прафесійным, не ведаю, палітыкам, юрыстам, калі ён усё жыццё працуе ў сістэме, напрыклад, кіравання і гэтак далей, ён можа выконваць свае функцыі, можа займаць публічныя пасады, можа мець удзел у палітычных партыях і гэтак далей. Вось, бо яго служэнне не палягае на служэнне ін персона Крысці, як святара, да, у асобе Езуса Хрыста. Вось толькі ўсё-такі дыяканскае служэнне, гэта служэнне дапаможна, нягледзячы на тое, што таксама сталыя дыяканы, пастаянныя дыяканы прымаюць сакрамент пасвячэння. Гэтыя справы таксама трэба ведаць. Таксама ўсё, што датычыць тых спраў фінансавых, пра якія мы казалі, што святарам часцей за ўсё забаронена, вось сталыя дыяканы тут маюць намнога больш свабоды ў гэтым. Наступная справа датычыць службы ў войску. Канон гаворыць так: паколькі вайсковая служба не адпавядае духоўнаму стану, духоўныя асобы і кандыдаты да пасвячэння не павінны імкнуцца да яе добраахвотна, хіба што дазволу ардынарыя. А духоўныя павінны карыстацца вызваленнямі, якія аказваюцца ім законамі і умовамі або звычаямі і вызваляюць іх ад выканання павіннасцяў і публічных грамадзянскіх абавязкаў, хіба што ў асобных выпадках уласны ардынарый пастановіць інакш. Вось, гэта агульнае прадпісанне, якое датычыць выканання абавязку вайсковай службы і таксама нейкіх іншых грамадзянскіх абавязкаў, якія могуць быць ускладзены на грамадзян краіны, а святар, як мы ведаем, з'яўляецца грамадзянамі той ці іншай краіны. Вось тут, канешне, ўсё залежыць ад стану праўнага, які ёсць у дзяржаве. Вось, наогул, да, то есть, паўтарымся, што права касцёльнае, права кананічнае гаворыць так, што паколькі вайсковая служба не адпавядае духоўнаму стану, духоўныя не павінны імкнуцца да яе добраахвотна. Вось, у нас часцей за ўсё сітуацыя выглядае так, што ёсць закон аб агульным воінскім абавязку, вось, і у сувязі з гэтым пастаянна ўзнікаюць пытанні. Вось, з гэтым звязана некалькі праблемаў. Менавіта праблема тым, што духоўныя семінарыі у дзяржаве не лічацца вышэйшымі навучальнымі установамі. Хаця, нягледзячы на тое, што у законе аб свабодзе веравызнанняў, аб свабодзе сумлення веравызнанняў запісана тое, што студэнты духоўных навучальных устаноў карыстаюцца тымі самымі правамі і прывілеямі, што і студэнты дзяржаўных навучальных устаноў. Вось. Але гэта праблема, якая, на жаль, на сённяшні дзень яшчэ не вырашана, праблем службы семінарыстаў, то есть тых, хто рыхтуецца да прыняцця сакраменту пасвячэння, і праблема таксама святароў, якія па нашых законах, па беларускіх законах не дасягнулі 27-гадовага ўзросту. Вось, і раз на паўгода звычайна, калі ёсць прызыў асенні, зімовы, гэтае пытанне паўстае, вырашаецца па-рознаму, вось, але нейкім чынам вырашаецца. Вось, да сённяшняга дня яшчэ семінарысты або святары ў войску не служылі.
Вось гэта тоже датычыць такіх асобных правоў і абавязкаў, якія сапраўды належаць асобам духоўным. Але, як мы казалі, праз прыняцце сакраменту пасвячэння чалавек становіцца асобай духоўнай з усімі правамі і абавязкамі, таксама можа здарыцца сітуацыя, калі чалавек, як кажуць, права можа быць выдалены са святарскага стану, можа перастаць выконваць святарскія абавязкі, хаця сакрамент пасвячэння застаецца. Мы казалі, што сакрамент хросту, сакрамент канфірмацыі, сакрамент пасвячэння у чалавека пакідаюць сакраментальную пячатку. І такі гэты сакрамент не можа паўтарыцца, і таксама як хрысціянінам чалавек з'яўляецца ўсё жыццё праз прыняцце сакраменту хросту, таксама і святаром з'яўляецца ўсё сваё жыццё, то есть сакрамент пасвячэння мае сапраўдным чынам удзелены. Толькі ў некаторых выпадках права дазваляе або прымушае да таго, каб чалавек, так простымі словамі кажучы, перастаў выконваць святарскія абавязкі. І, напрыклад, нават быў, часамі ўжываецца фармуліроўка перенесен да свецкага стану, то есть, значыць, мог закласці сваю сям'ю, ажаніцца, павянчацца і гэтак далей. Гэта сітуацыя, пра якую зараз мы яшчэ скажам некалькі слоў. 290 канон гаворыць аб тым, што святое пасвячэнне, аднойчы прынятае сапраўдным чынам, ніколі не можа страціць сваю моц. Тое, што я сказаў. Аднак духоўны можа страціць свой стан у трох сітуацыях. Першае, згодна з рашэннем суда або адміністрацыйнага дэкрэта, якія абвяшчаюць несапраўднасць святарскага пасвячэння. Адразу скажу, што гэта справа вельмі і вельмі рэдкая. Калі мы размаўлялі пра сужэнства, то несапраўднасць сужэнства, справамі аб несапраўднасці сужэнства ў нашыя суды касцёльныя заваленыя. Іх сапраўды ёсць вельмі многа, бо прычын, па якіх сужэнства можа прызнаць несапраўдных, іх таксама вельмі многа. Бо перадусім заключэнне сужэнства, як мы ведаем, вызначае сужэнская згода, а ў чалавека могуць быць вельмі розныя недахопы гэтай згоды, недахопы волі, тут можа быць і падман, тут можа быць нейкая хвароба, нейкая залежнасць, многа-многа ўсяго можа быць. Што датычыць прыняцця сакраменту пасвячэння, тут усё ж такі гэта даказаць вельмі цяжка. Што сакрамент пасвячэнняў быў прыняты несапраўдным чынам. Бо так нават чыста тэарэтычна, калі можна сакрамент пасвячэння прыняць несапраўдным чынам? Калі, напрыклад, чалавек быў, кандыдат да пасвячэння быў неахрышчаны. Канешне, бачым, гэта здарыцца, можа здарыцца, канешне, але вельмі рэдка гэта даказаць можна. Напрыклад, што нехто ўспомніў, што ён не быў ахрышчаны, ці тады, калі павінны панясці да хросту, там нешта сталася, або нейкім падманным чынам нехта атрымаў пасведчанне ад хросці. То есть это ўсе справы такія незвычайныя, штодзённа не здараюцца. Хаця, можа, і могуць мець месца. Але мы ведаем, што семінарый, перад тым, як паступіць у семінарыю, чалавек павінен пацвердзіць факт свайго хросту, пасведчанне прынесці і гэтак далей. Поэтому падумаць, што нехта чыста па-чалавечы гэту сітуацыю, перапрашае слово, празяваў, можна, але гэта вельмі рэдка. Далей, калі сакрамент пасвячэння можа быць несапраўдным, калі яго ўдзяліў несапраўдным чынам пасвечаны біскуп. Гэта таксама справа вельмі рэдкая. Звычайна, не першаму лепшаму біскупу, перапрашаю, лезецца пад рукі. Звычайна, і об этом казалі, права пасвячэння таксама вельмі моцнае. Можа пасвячаць свой біскуп, можа, альбо калі не сам асабіста, то ён павінен дазваць так званыя дэмісарыйныя лісты іншаму біскупу. То есть так проста прыняць сакрамент пасвячэння невядома ад каго, зноў-такі амаль немагчыма. То есть сітуацыя, калі здарыцца, то вельмі-вельмі рэдка. Альбо у чалавека трэба даказаць, што чалавек не хацеў, напрыклад, што яго прымусілі, што несвядома і дабравольна прыняў гэтае пасвячэнне. Бо пры прыняцці пасвячэння, нават калі была нейкая перашкода, яна зусім не азначае, што сакрамент пасвячэння быў прыняты несапраўдным чынам. Так, напрыклад, калі чалавеку не было 25 гадоў ці 24 з дыспенсай, але прыняў сакрамент пасвячэння, ён будзе сапраўдным, нягледзячы на тое, што будзе нягодны. Нават калі прыняў не ад свайго біскупа, але ад біскупа, ён будзе сапраўдны.
Нават калі прыняў семаніяцка, то есть некаму заплаціўшы, да, чалавек у карах касцёльны, але сакрамент будзе сапраўдны, бо яго удзяліў сапраўдна пасвечаны біскуп. Даказаць, што прымусілі да прыняцця сакраменту святарства вельмі цяжка. Чаму яшчэ? Бо перад прыняццем сакраменту пасвячэння ёсць час семінарыі, час вельмі доўгі. І чалавек, калі ідзе ў семінарыю, пішуць уласнаручную заяву, што я хачу стаць святаром. Чаму? Хачу служыць Богу і людзям. Пасля кожны год этой заявы амаль што паўтараюцца. Чалавек піша заяву перад прыняццем духоўнага строю, перад прыняццем сутанны, перад прыняццем паслугі лектара, калітата, перад прыняццем кандыдатуры ў святарства, перад прыняццем деканату, перад прыняццем прэзбітарату. Кожны раз, то есть амаль што кожны год, нават часамі некалькі разоў у год, чалавек пацвярджае сваю волю, сваё жаданне стаць святаром. І калі паспрабаваць даказаць, што ўсё это ён рабіў пад прымусам або несапраўдна на працягу многіх гадоў, гэта сапраўды вельмі цяжка, і гэтыя выпадкі сапраўды адзіночныя ў касцёле. Вось, але магчымасць ёсць, можна, калі суд дакажа, што альбо адміністрацыйны дэкрэт дакажа, што сакрамент пасвячэння быў прыняты несапраўдным чынам, вось тады, понятна, што чалавек святаром не з'яўляецца і гэтак далей. Далей, наступная справа, калі чалавек можа быць, духоўная асоба можа быць выдалена з духоўнага стану праз закону накладзеную кару пакарання з духоўнага стану, выдалення з духоўнага стану. То есть, іншымі справамі, пакаранне выдалення з духоўнага стану даецца за вельмі цяжкія злачынствы. За вельмі цяжкія злачынствы, якія духоўная асоба можа ажыццявіць. Вось сёння, конечно, часцей за ўсё кажуць пра злачынства педафіліі, злачынства на сексуальнай глебе. Вось. Але гэтыя справы заўсёды вырашае суд, часцей за ўсё вырашае кангрэгацыя веравучэння. Вось, канешне, калі такія выпадкі пацвярджаюцца, часцей за ўсё пакараннем з'яўляецца выдаленне з духоўнага стану. Тут няма мовы, вось, але гэтаму павінен папярэднічаць працэс. Так проста дэкрэтам нельга чалавека выдаліць з духоўнага стану. Могуць быць нейкія іншыя ж справы яшчэ выдалення з духоўнага стану, напрыклад, прафанацыя найсвяцейшага сакраменту, альбо нейкія іншыя справы сапраўды вельмі паважныя, сапраўды вельмі важныя. Вось. І трэцяя справа, можа, вельмі так лёгкая у двухкоссі, гэта чалавек можа быць выдалены з духоўнага стану праз рэскрыпт апостальскай сталіцы, які выдаецца апостальскай сталіцы ў адносінах да дыяканаў толькі па паважных прычынах, у адносінах да прэзбітараў па вельмі паважных. Так кажуць кананічнае права. Звычайна сітуацыя як выглядае, калі што такое рэскрыпт апостальскай сталіцы. То есть рэскрыпт гэта заўсёды адказ на просьбу. То есть калі сама духоўная асоба, дыякан, альбо святар, прэзбітар, альбо біскуп нават, просіць апостальскую сталіцу аб тым, каб яго выдалілі з духоўнага стану. Па розных прычынах гэта можа быць. Это можа быць і жаданне ажаніцца з кімсьці, можа быць, сітуацыя сапраўды розная. Проста чалавек далей не хоча або не можа выконваць святарскія абавязкі, і ён просіць апостальскую сталіцу, канкрэтна кангрэгацыю да спраў духавенства, аб тым, каб яна вызваліла яго ад выканання абавязкаў, звязаных з духоўным, з прыняццем сакраменту пасвячэння. Як бачым, што касцёл гаворыць аб тым, што такі рэскрыпт апостальская сталіца выдае ў адносінах да дыяканаў па паважных прычынах, у адносінах да прэзбітараў з вельмі паважных. То есть, сапраўды, сітуацыя павінна быць вельмі паважная. Канешне, калі так сталася, што ў святара нараджаецца дзіцятка, то, канешне, такое звальненне дадуць апостальская сталіца. Але вось гэтыя тры сітуацыі мы разглядзелі. Акрамя першай сітуацыі, калі будзе прызнана несапраўднасць святарскага пасвячэння, ясна, калі несапраўднасць, чалавек нікалі святаром не быў. Тут няма аб чым гаварыць больш. Гэтыя дзве іншыя сітуацыі, кара выдалення з духоўнага стану і просьба, то есть рэскрыпт, яны не нясуць за сабой дыспенсу ад абавязку цэлібату. Такую дыспенсу ад цэлібату удзяляе толькі сам рымскі пантыфік. То есть звычайная сітуацыя выглядае так, што трэба прасіць кангрэгацыю, каб сняла, вызваліла з абавязкаў, звязаных з выкананнем святарскай паслугі, але
калі чалавек, напрыклад, хоча заключыць сужэнства святар, ён павінен прасіць дыспенсу яшчэ ў святога айца. Асабіста святы айцец дае дыспенсу духоўным асобам ад абавязку цэлібату. То есть гэта справы дзве важныя, можа, это такія тонкасці юрыдычныя, але тым не менш яны ёсць у касцёле. Заўсёды трэба памятаць, што дыспенсу ад цэлібату дае рымскі пантыфік. Цяпер ёсць некалькі гадоў таму назад святы айцец Францішак зрабіў такое выключэнне, што ў выпадках дыяканаў, калі дыяканы просяць дыспенсу ад цэлібату, гэту дыспенсу на моцы такога даручэння святога айца можа даць прэфект кангрэгацыі па справах духавенства, але толькі ў сітуацыі з дыяканамі. Вось. І духоўная асоба, якая любым з гэтых спосабаў страціла духоўны стан, яна таксама страчвае і тыя правы, якія уласны для духоўнага стану, натуральна. І таксама не падлягае ніякім абавязкам, зноў-такі за выключэннем абавязку цэлібату. То есть, яшчэ раз паўтаруся, што дыспенсу ад цэлібату удзяляе сам святы айцец. Усе іншыя справы, ці это забарона займацца гандлёвай дзейнасцю, ці это абавязак насіць духоўны строй, ці гэта абавязак малітвы брэвіярыя і гэтак далей, усе правы і абавязкі з гэтага моманту чалавек страчвае. І яму, канешне, забараняецца выконваць уладу пасвячэння. То есть, понятно, што такі святар не можа цэлебраваць святую мшу, не можа цэлебраваць іншыя сакраманты. Адзіным выключэннем з'яўляецца цэлебрацыя сакраманту пакаяння ў небяспецы смерці. Это значыць, калі такі чалавек, які, як кажам, былы святар, хаця мы разумеем, што ў пэўным сэнсе былых не было, бачыць чалавека паміраючага, знаходзіцца, можа, ў сітуацыі, можа, нехта з блізкіх, можа, нейкая, не дай Божа, аварыя ці што-небудзь яшчэ. У такой сітуацыі нават святар перанесен да свецкага стану, ён можа сапраўдным і годным чынам удзяліць адпушчэнне грахоў чалавеку паміраючаму, больш за ўсё, нават тады, калі ёсць побач іншы святар. Можа быць так, што не ведаю. У шпіталі ёсць многа хворых людзей, там ведаем, што ёсць святар, але ў небяспецы смерці пенітэнта нават такі святар можа удзяліць адпушчэнне грахоў. Гэта, па сутнасці, адзінае, што яму астаецца, што ён можа рабіць ад таго святарскае служэнне, якое яму засталося. Тут узнікае пытанне, некалькі разоў мне ўжо задавалі, ці можа чалавек пасля атрымання гэтай дыспенсы нанова вярнуцца да выканання святарскіх абавязкаў. Канешне, чыста тэарэтычна чалавек мае сакрамент пасвячэння, напэўна, так, але, канешне, часцей за ўсё гэты дыспенсы, якія даюць, яны з'яўляюцца беззваротнымі, то есть назад дарогі няма, хіба што ў нейкіх асобных выпадках святы айцец пастановіць, што можна дапусціць такога чалавека яшчэ раз дапусціць яго да выканання святарскіх абавязкаў. Гэта сітуацыя, зноў-такі, яна вельмі рэдкая, сітуацыя выключэння, але тым не менш святы айцец можа гэта зрабіць і зрабіць па рэскрыпту апостальскай сталіцы, зноў-такі папрасіць, і калі апостальская сталіца на гэта згодзіцца, то у такой сітуацыі вярнуцца да выканання сваіх абавязкаў. Але тым не менш, сённяшняя практыка удзялення гэтай дыспенсы ад цэлібату, звальнення з выканання святарскіх абавязкаў, практыка такая апостальскай сталіцы, што гэтая дыспенса даецца не раней, чым праз 5 гадоў пасля таго, як святар пакінуў святарскае служэнне. Усё ж такі 5 гадоў чакаюць, можа, вернецца, всякае ў жыцці бывае. Але калі ўжо не, тады ўжо часцей за ўсё гэта рашэнне з'яўляецца беспаваротным. І такім чынам, паважаныя радыёслухачы, мы закончылі нашы разважанні аб правах і абавязках духоўных асобаў. У наступны раз, падчас нашага наступнага спаткання, мы будзем займацца ўжо іншымі тэмамі. На сёння з вамі развітваюся. Пахвалёны Езус Христос. Вы слухали перадачу «Кодекс кананічнага права» з ксяндзом Дмітрием Пухальскім.